Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння мы рады вітаць каманды з самай актыўнай катэгорыі удзельнікаў. І, вядома, слова капітанам. Добрый дзень, шаноўная Даша. Добрый день, с вами команда «Сузорье». Мы представляем Державную установу эдукации гимназии города Будокошлёва. У склад команды уходит Семенова Ксения, Куніца Андрей і я, капітан команды Саянкова Дар'я. Жадаю усім поспехаў. Ой, дзякуй за такое цудоўнае пажаданне, дзякуй. Ну і паслухаем Маргарыту. Добрый день, вас вітае команда Будокошлёўскага района «Званочки». Мяне зовут Маргарыта, побач са мной Дар'я і Герман. Ён вельмі добра чытае вершы і стаў пераможцам конкурсу чытальнікаў «Жывая класіка». О, як цікава, дзякуй. Герман самы малодшы удзельнік у гэтай гульні. Але бачыце, чым вызначаецца? Герман, абяцай, што ты нам абавязкова пачытаеш вершы. Так. Вельмі добра, па-беларуску, малайчынка. Ну што ж, і камандзе «Званочкі», і камандзе «Сузор'е» я, вядома, жадаю перамогі. Шаноўныя ўдзельнікі, каб спрэчныя моманты не завялі нас умоўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, мовазнавец, выкладчык беларускай мовы і літаратуры, пісьменнік Святаслаў Крупенька. Прывітанне, шаноўныя гульцы, удзельнікі нашай гульні віктарыны. Вітаю вас, шчырыя прыхільнікі роднай мовы. Рады бачыць вас і ў тэлестудыі, і ля экранаў тэлевізараў. Удзельнікам сённяшняй віктарыны жадаю трапных адказаў, паасобку і ўсім разам, зычлівага настрою, гонару за свае веды. Ну а перадачы зычу поспеху ўдачы. Няхай роднае слова загучыць адмыслова. Шчыры дзякуй вам, шаноўны Святаслаў. Мы пачынаем наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» гульцы шукаюць адказы на слайд-пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і бывае 1 ці 2 літары ў ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Няправільны адказ будзе пазначаны вось гэтак. Каманда, што адкажа правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Шаноўныя капітаны, руку на кнопку. Такім чынам прыгадваем, што гэта. І першай была капітан каманды «Званочкі» Маргарыта. Маргарыта, падумайце разам усе. Маргарыта, падрыхтаваліся. Хто адкажа? Адкажа Дар'я. Наша каманда лічыць, што гэта пальчатка. І гэта правільны адказ. Малайцы! Гэта першая ваша перамога. Наступны слайд. І зноў Маргарыта, зноў Маргарыта. Што ж гэта такое? Хто адкажа, Маргарыта? На гэта пытанне адкажа Герман. Наша каманда лічыць, што гэта бялізна. Гэта правільны адказ, малайцы. Можна падтрымаць апладысментамі адзін аднаго. Добра. Увага, шаноўныя капітаны, руку на кнопку. Наступны слайд. І зноў Маргарыта. Ці падрыхтавалася каманда «Званочкі»? Мы зараз даведаемся. Шаноўная Маргарыта, ёсць у вас адказ? Гэта полымя. Гэта правільны адказ. Добра. Наступны слайд. Каманда «Званочкі» зноў першая. На гэта пытанне адкажа Герман. Слухаем Германа. Наша каманда лічыць, што гэта кураня. Гэта правільны адказ. Вельмі добра. А вось у наступным заданні малюнка вы не ўбачыце, але літары будуць перад вамі. Пастаўце іх у належным парадку і назавіце слова.
За правильный отказ 2 баллы. Возьмите подказку, заробите только 1. Команды отказывают по чарзе. Зараз у нас отказывая команда Сузорье. Калі ласка, ваши літары. Усміхаецца капітан Даша, і мне вельмі прыемна бачыць гэтую цудоўную усмешку, тым больш, што усміхаецца і Ксюша. Калі ласка, Даша, хто адкажа? На гэта пытанне адкажа Ксенія. Мы лічым, што гэта ручнік. І гэта правільны адказ. Вельмі добра. А цяпер слова для каманды званочкі. Вашы літары. Наша каманда лічыць, што гэта кропля. Гэта правільны адказ. Цудоўна. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 2 і 10. Гэта толькі пачатак. Ну а зараз мы пераходзім да наступнай гульні, перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны гульцы будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Удзельнік адной каманды будзе супрацьстаяць удзельніку другой. Кожны правільны адказ 2 балы. Ну а першымі за перамогу паспрачаюцца Ксенія и Герман. Шановные удельники, ваш сказ. У меня сегодня прекрасное самочувствие. Первая была Ксения. Менавіта яна 5 секунд думае и прапануе отказ. Ксюша, ці можешь ты нам свой вариант прапанаваць? Да. Калі ласка. У мяне сёння цудоўнае самаадчуванне. Малайчынка, выключна. Гэта, вядома, 2 балы. Цяпер гульня капітанская. Маргарыта и Даша. Хотелось бы услышать что-то необычное. Первая была Маргарыта. Падрыхтавалася Маргарыта? Так. Слухаю. Хацелася пачуць нешта незвычайнае. Правильный отказ. Вельмі добра. Ну а цяпер Андрей и Даша. Хто ж з іх першым націсне кнопку? Калі ласка, ваш сказ. Предложите мне что-нибудь от головной боли. Першым был Андрей. Менавіта ў яго ёсць 5 секунд. Подумаў Андрей, усміхнуўся і пачынае перакладаць, калі ласка. Прапануйце мне што-небудзь ад галаўнога болю. Гэта правільны адказ. Малайчына. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паўзу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўцы Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, віншую з удалым пачаткам гульні. Пакуль усё складваецца добра. Адгадваеце і малюнкі, і крыжаванкі, і з перакладамі спраўляецеся зусім някепска. Таму і ад мяне вы нічога незвычайнага не пачуеце. Хіба што пажаданне, каб заўсёды, а не толькі сёння, было ў вас цудоўнае самаадчуванне і каб ніколі не ведалі вы галаўнога болю. Гэта назоўнік у нас заўсёды мужчынскага роду. Зычу поспеху далей, пачувайцеся смялей. Як заўсёды дзякуем вам, шановны Святаслаў, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад 6-12. На карысць каманды званочкі. Ну а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс слоў рэдкаўжывальных не толькі. З 3 варыянтаў, якія прапануюць нашы памочнікі, вы мусіце выбраць правільны. Зробіце гэта, залічыце на рахунак каманды 3 балы. Ну а не атрымаецца, свой варыянт адказу паспрабуе даць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль каманда Сузор'е. Шановныя удзельнікі, слова «гума». Гума – гэта універсальны магазин. Эластычны матэрыял – рэзіна. Подстилка на ложак. У Сузор'я ёсць адказ. Да. Даша, хто яго дасць? На гэта пытанне адкажа Андрей. Калі ласка.
Наша каманда лічыць, што гэта эластычны матэрыял рэзіна. Гэта правільны адказ. Малайцы. Наступнае слово для каманды званочкі. Слово аброць. Аброць – гэта неглыбокае месца ракі. Грашовы падатак. Прадмет вупражы каня. Мы готовы? Вось так. Добра, гатовы. Ну, я ўсё ж такі спытаю у капітана. Маргарыта, хто адкажа? Адкажа Герман. Наша каманда лічыць, што аброць гэта прадмет вупражы каня. Вы маеце рацыю, Герман. Адкуль жа вы гэта ведаеце? Но я жыву ў вёсцы. І што? Вы бачылі аброць, Герман? Да. І як яна выглядае? Аброць адзяваецца на морду каня. Яна складаецца з рэзіны. Там ёсць і металічныя, і скураныя часткі. Дзякую вам, шаноўны вучань 6 класа, цудоўнай каманды званочкі удзельнік. Наступнае слово для Сузор'я. Казытаць. Што гэта значыць? Казытаць – гэта гаварыць без патрэбы. Паводзіць сябе смела. Выклікаць раздражненне. Адзінства ў камандзе Сузор'і, гэта вельмі прыемна. Даша, хто адкажа? На гэта пытанне адкажу я. Казытаць – гэта выклікаць раздражненне на скуры. І гэта правільны адказ. Канешне, малайчына, Даша. Наступнае слово для званочкаў. Гэта таксама дзеяслоў пазяхаць. Пазяхаць – гэта займацца кражамі, быць злодзеем. Хапаць паветра раскрытым ротам. Рытмічна хістаць з боку ў бок. Так, Маргарыта ківае галавою, гаворыць, што падрыхтаваліся. Хто на гэты раз адкажа? На гэта пытанне адкажа Дар'я. Пазяхаць – гэта хапаць паветра раскрытым ротам. Усё ведаюць, малайцы. Цяпер наступнае слово для каманды Сузор'я. Хмызняк. Хмызняк – гэта зараснікі маладых дрэўцаў. Моцная цяга паветра праз праёмы. Незаможны, бедны чалавек. Даша, хто адкажа? На гэта пытанне адкажа Ксенія. Мы лічым, што хмызняк – гэта зараснікі маладых дрэўцаў. Ай да малайцы! Выключна. І апошняе слово гэтага конкурсу, яно для каманды званочкі. Цясляр. Цясляр – гэта прыбор для вымярэння сілы цягі. Рабочы, які займаецца апрацоўкай драўніны. Халодная зброя у выглядзе клінка. Шкада, 5 секунд прайшлі. Трэба адказваць. Маргарыта, хто гэта зробіць? Давайте спрабую адказаць я. Ну, у складаныя моманты капітан бярэ адказнасць на сябе. Калі ласка. Мы лічым, што гэта прыбор для вымярэння сілы цягі. Ну, адзіны раз у гэтым конкурсе памылілася каманда званочкі. Яна можа сабе такое дазволіць. А пэўна, гэта быў жест у бок каманды Сузор'я. Скажыце, калі ласка, Даша, ёсць у вашай каманды адказ? У нашай каманды ёсць адказ. З двух варыянтаў вам трэба выбраць. І хто гэта зробіць? Гэта зробіць Ксенія. Ксенія, калі ласка. Мы лічым, што цясляр – гэта рабочы, які займаецца апрацоўкай драўніны. Гэта сапраўды так. Малайцы, удалося камандзе Сузор'я падхапіць 2 балы. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам. Штотыднёва у газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы. Ад тэлевіктарыны размаўляем па-беларуску. Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды Сузор'я 17 ачкоў. Каманда званочкі ў лідарах, у яе 18 балаў. Мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды.
Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманду, якой пакуль менш ачкоў, толькі на 1 бал меней у каманды Сузор'е. Шаноўная Даша, вы бачыце 6 канвертаў. Які канверт бераце? Мы берем конверт под лічбой 2. Другі канверт. Адкрыйце нам, калі ласка. Смоктать лапу. Смактаць лапу. Знаёмы выраз? Да. Знаёмы. Запомніце яго, калі ласка. Шаноўная Маргарыта, толькі 5 канвертаў засталося, любы акрамя другога. Возьмем третий. Вы ўжо параіліся. Трэці канверт, той, што побач. Трапить у пераплёт. Такім чынам, у каманды Сузор'е смактаць лапу, у каманды Званочкі трапіць у пераплёт. Шаноўныя капітаны, запішыце вашы выразы і паслухайце мяне. На выкананне гэтага задання у вас будзе 30 секунд. Праз гэты час вы мне прапануеце 3 адказы. Першы – гэта сэнс вашага выразу. Другі адказ – гэта сказ, які вы складзяце з гэтым выразам. І трэці адказ – гэта сінонім, фразеалагізм з беларускай або адпаведнік з рускай мовы. Усё зразумела? Працуйце! Каманды падрыхтаваліся, усміхаюцца, і гэта вельмі прыемна. Пачынае каманда Сузор'е. Калі ласка, Даша, які ж выраз у вас быў? У нас быў выраз смоктать лапу. Ён растлумачваецца як нічога не есці. Нічога не есці і? Галадаць. І галадаць, гэта правільны адказ. Добра. Калі ласка, сказ, хто яго прапануе? Я. Ксюша, мы слухаем вас уважліва, ваш сказ. Бывалі часы гісторыі, калі сяляне смакталі лапу. Залічаны сказ. Добра, яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. І, пэўна, Андрэй прапануе нам сінонім з беларускай або адпаведнік з рускай мовы. Калі ласка, Андрэй. Сядзець на хлебе і вадзе ці хоць зубы на полку кладзі. Ай да малайчына, аж 2 выразы прапанаваў. Сапраўды так, мне нават няма чаго і дадаць. Як кажа наш эксперт. Малайчына, вельмі добра. Ну а цяпер паглядзім і паслухаем, як жа справілася са сваім заданнем каманда Званочкі. Герман, пачынайце. У нашай каманды быў фразеалагізм «трапіць у пераплёт». Значэнне гэтага фразеалагізма заблытацца ў жыцці, апануцца ў няёмкім становішчы. Ці цяжкім становішчы. Усё вельмі правільна, Герман. Удзячна вам за такое тлумачэнне. Вашы 3 балы, малайчына. Працягвайце, Маргарыта. Мы падабралі сказ «Мой сябар Міша трапіў у пераплёт». Дзякуй, залічаны яшчэ 3 балы. Калі ласка, Даша. Адпаведнік з рускай мовы мы падабралі «Попасть в переделку». Абсалютна дакладна. Малайцы. Я толькі дадам, шаноўныя удзельнікі каманды Званочкі. Беларусы скажуць «попасціся ў нерад», «трапіць у пастку», ну а расіяне «попасть в прасак». Дзякуй вам вялікі. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шаноўныя гульцы, вы пакуль што малайцы. Не трапілі ў пераплёт. Гэта значыць у непрыемнае, цяжкае становішча, а якраз наадварот, з фразеалагізмамі справіліся годна. А мне дык успомніліся вершаваныя радкі ад Анатоля Астрэйкі. Азірнуўся коса дзед, прад вачыма пісталет, дзед ажно разявіў рот, трапіў к дзеўцы ў пераплёт. Цікавы таксама і выраз «смактаць лапу», што значыць «галадаць». У нейкім сэнсе таксама знаходзіцца ў складанай жыццёвай сітуацыі. І хоць гэтыя фразеалагізмы не з'яўляюцца сінонімамі, але крый вас, Божа, ад падобнага. Зычу вам толькі ўсяго найлепшага і паболей балаў у апошнім конкурсе. Шчыры дзякуй вам, шаноўны Святаслаў. На рахунку каманд 26 і 27 ачкоў. Ну а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем.
Задача гульцоў у конкурсе «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У паэтычным заданні па магчымасці назваць аўтара. Пачынае каманда, што набрала пакуль меншую колькасць балаў. Каманда «Сузор'е», музычнае заданне для вас. Не понять таго ніколі, не разведаць, не спазнаць. Не даюць мне думаць зыкі, што ляцяць, дрыжаць, звіняць. Што ляцяць, дрыжаць, звіняць. Песня рвецца і ліецца на раздольны вольны свет, але хто яе пачуе? Можа, толькі сам паэт. Абсолютно докладно. Малайчына. Команде «Сузор'е» 3 балы, вядома. Малайцы. Гэта песня «Панад белым пухам вішняў». Музыка Ігора Паліводы, словы Максима Богдановича. Ну а выконвалі Ганна Шаркунова і Герман. Ну а цяпер музычнае заданне для каманды «Званочкі». Павесяліцца, каб прагнаць нуду. І гэта правільны адказ. Малайчынка. Гэта песня «Саўка ды Грышка», беларуская народная песня, выконвала Александра Няхай. Ну а цяпер паэтычнае заданне. Апошняе заданне для каманды «Сузор'е». Між алешын кустоў, дзе пяе салавей, і шуміць, і грыміць, працягніце радок. Ужо ёсць адказ. Вось гэта хутка. Хто адкажа? На гэта пытанне адкажа Ксенія. Між алешын кустоў, дзе пяе салавей, і шуміць, і грыміць срэбразвонны ручэй. Гэта правільны адказ. Малайчына. Верш «Ручэй». Хто яго напісаў, вам трэба сказаць. На гэта пытанне адкажа Андрэй. Верш «Ручэй» напісаў Якуб Колас. І гэта правільны адказ. Малайчына. Ну, а цяпер заданне для каманды «Званочкі». Ты ляці маё слова праз палі і лясы. Прывітайся з краінай маёй дарагою. Беларусь, я твой воін, адданы і сын. Мае думкі і сэрца заўсёды з табою. Ты мяне гадавала, ты мяне калыхала, ты мне песні, як родная маці спявала, клапатліва збірала ў шлях. Як люблю я задумлівы шелест бяроз, хвалі жыта, святло перад ранішніх роз на тваіх аксамітных лугах. Цяжка думаць, што там папялішчы і кроў, і ўсё, што да боллю мне люба і дорага, сёння стогне пад дзікім прымусам звяроў, што бацькоўская хата зганьбована ворагам. І калі у паходнай палацы прысніцца мне светлы гай з залатымі суніцамі, плёск ад сініх азёр на зары, спеў драздоў у смалістым бары, тады гасне туга, адыходзіць самота, толькі ў сэрцы палае вялікасны гнеў. Не, не стопчуць красы твае брудныя боты. Не, народа майго, а ніхто не сагне. Пераможца конкурсу выразнага чытання на днях беларускага пісьменства. Дзякуй вам, шаноўны Герман, яшчэ раз вам апладысменты. Ну і засталося толькі одно заданне – згадаць аўтара гэтага верша, верша Беларусі. А хто адкажа? Адкажу я. Калі ласка. Аўтар гэтага верша Пімен Панченко. І гэта правільны адказ. Малайцы, выключна малайцы.
Тэлегульня завяршаецца. Сёння першай стала каманда «Званочкі». У іх 36 балаў. І толькі на 1 бал меней у цудоўнай каманды «Сузор'е». Дзякуй вам за гульню. Хай у вас, паважаныя ўдзельнікі, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. Дякую. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.